Помніку воіна-вызваліцеля ў Слоніме. У ціхім парку, дзе лістота асенняй сыпле пазалотай, дзе ліпы з клёнамі так блізка растуць наўкол ля абеліска, агонь пылае, неўміручы, як сведка памяці балючая, і ўвасоблены ў граніце стаіць зямлі маёй збавіцель. А горад спіць, і хай не сніцца ўжо нікому навальніца, што прагрымела над зямлёю, прайшла крываваю бядою. У ціхім парку гэта месца цяпер святыняй завецца. Гарыць агонь і днём, і ноччу, я да яго павольна крочу з адною думкай, каб дзеці жылі спакойна на планеце.